Так, всем вітанкі. І сёння мы паглядзім на каротенькія хорар гульні. Так, павінны быць гук. Можа трошки цішэй яго зрабіць. Так, што ў нас па наладам? Пачакайце па чаціку. Чаму я яго не бачу? Чат. Вось, подрубіўся чат. Сёння які-то сонны дзень, не ведаю. Так, што яшчэ павінна быць? Всё як у першы раз адбываецца. Так. Сегодня мы паглядзім па часе каля 2 гадзін, можа трохі болей. Паглядзім, што ў нас накапілася з нашымі каротенькімі хорар-геймсамі. Зараз першая гульня гэта будзе The Motel, Game by Just Us. Варавайце каву, сядайце, будзем глядзець, што гэта. Здаецца, не вельмі жахлівая гульня. Так, па наладам, што ў нас тут? Усё, мне здаецца, добра. Я паспеў змяніць разрашэнне. І таксама яшчэ тут казалі, што выкарыстоўваюць мікрафон. Што цікава, так. Яшчэ я б, наверно, спрабаваў таксама перагрузіць. Оп, добра. Так, здаецца, запіс-то пайшла, і туды вяртаемся. Вяртаемся і... пачынаем тады глядзець. Можа мне трошки цішэй? Indicate to skip. Так, хтосьці нам тэлефануе. Hey kid, just wanted to give you a quick call. Thanks again for taking the night shift on such short notice. I know it's not exactly ideal, but I really appreciate you stepping up. Так, ёсць какая-то праца. We've got 3, maybe 4 guests coming in tonight. Everything's ready. Keys are on the board in the office, right behind the desk. You know how it is with motels, right? They can attract some real weirdos sometimes. So make sure to check the security cameras every now and then, all right? I left a note on the desk with your tasks for tonight. Just the usual. Make sure the guests are settled in and whatever else is on that list. And kid, if anything feels off, trust your gut. You're working the motel tonight, so it's on you to keep things running smooth. Так, ну мы працуем у матэлі, мне здаецца, і такім чынам будзе 4 наведвальніка ў наш матэль, і мы павінны іх абслугоўваць. Так, гэта, здаецца, Тесла, таму што я не кірую машынай навокал, не кірую машынай. Так, і магу назіраць наваколле з 2 бакоў. Здаецца, вельмі цёмна зараз уначы. Ну, то якісь сінема адбываецца, і мы крочым на нашай машыне да нашага працоўнага месца. Oahill Grove. Ну, пачатак, мне здаецца, даволі цікавы тут.
Big Willie Street. Есть такий знак замедлиться, так. Я ще раз бачу. Кіровця. Так, ні холера не бачне. Finally here, let's get the lobby unlocked. Добре. А де наше лобі? А, ну ось оно. Не смаковать. Activate Operation, гэта таму што у нас ёсць камеры. У нас тут стаіць звонку бойлер з вадой. Мне здаецца, яго можна было і прыбраць унутр, але ж добра. Мне патрэбен ключ. Один мне ключ знайсці. Як тут? А, на Е. Добра. Забыўся, як тут цёмна, і я павінен включыць генератор, каб падаць святло з staff room. Добра, а дзе тут? Вось генератор тут. Кнопочка. А, вось, off. Нічога сабе, тут одна кнопка і один генератор, і ўсё працуе. Вельмі файна, вельмі... Let there be light, так. При свете гораздо утульно тут, так. Так, кофеёк. Як робіцца кофеёк, зараз трэба засыпаць бінсы в машинку, і всё, і пайшло чайничек кофе капать. Кофе аддикт. Ну, якая праца без кофе, так? Ну, тым больше... О, тут котка есть. А, те котка спіць, і она тут все весь час тусуецца. Котка з адным воком. Спіць. А що там по кофейку? Все. Треба выключать. Готово. Готово. Треба налить кофе. Так, и будем дрынкать. Так. Кофе бахнул, и пора на боковую далей. Спать. Let's wait for the first customer to arrive. Добре, почекаємо. Я яшчэ трохи сенситивити прибрав. Gameplay. Camera, mouse X, invert mouse, mouse settings, headbout. Sensitivity. Трошки не ведаю тут. Спрацює чи ні. Микрофон яшчэ sensitivity ёсць. Не ведаю. Так, тут яшчэ есть жуйки автомат з жуйками. Хтось гуляв у карти. Планс, пластинка. Я не ведаю. Так, хтось приїхав, так? Перший кастомер тут. Пойдем сустрэнем. Добрый день. Вас вельмі дрэнна бачна, прыходзьце ў лобі. Там ёсць кофе, можна карты пагуляць. І жуйкі аўтамат, так адпачыць можна, содавая, там кола, ўсё. Не вельмі хутка рухаецца. Наш першы кліент. У нас еще есть. У нас есть отвертка, молоток, ну, звычайно для мотелю, что калі штосьці зламалася, можна хутка гэта пофиксить. Одна дверь и знак есть, добра. Добрый вечер, сэр. Что вам потребно? Так. Якое найс лобби here? Так, сэр.
У вас есть резервация? Як ваше ім'я? Давайте перший варыянт. Так, ён трохи глухі. Так, добре. Ваше ім'я? Так. Потому что у меня сталого узросту над Оскаром. Так, дайте я проверю, ці ёсць ваша резервація мне. Так, take your time key. Добре. Глядзім, куды. Компьютер ці ноут. Оскар. Так, Оскар у нас ёсць, а як тут позначаць? Трэба позначаць? Ще раз. Не? Оскар 5. 5. Пайшов 5. 5 кватэра. Вось, трымайце. Так, і ты не бачиш, так? Дрэнны зрок у тебе. Так, room 5. Так, thank you very much, I will find it. Добре. Може я тебе дапамагу, пагляджу, ці знойдзеш ты гэты 5 рум ці не. What a nice old man, there should be customer like him. Ну так, вельмі politely. Ніяких нам проблем не доставил. Даваем кофеек. Так, alright, first take on the note, throw away the trash outside of the room 8. Это таски мои, так, там были. Clean room 10, fix fending, throw away trash. Добре, тоді нам треба room 8. А де? Так, это перший, другі, третій, четвертий, п'ятий, шестий, сьомий, восьмий. Гэта там буде? З гэтага боку. Шестий, сьомий. Вось тут гэтыя мяшочки. З павуцінай яшчэ есть. Behind the model there is a dumped stair. Добре, behind. Ну ось там. Все зразумела, все ляжыць, дзе павінна быць. Так, на Е. Не, нічога не слыхаў, гэта напрост быў ветрык. А так быў нойз гук гэтага заборчыку. Болкатер. Так, мне трэба больш быць уважлівым, так, асцярожным, што штосьці адбываецца тут незразумела. Можа прыбраць его, ён если хоча, так можна просто абысці, навошта тут болткатер. І ты толькі не збіраешься выкрадаць штосьці ці рабіць якуюсь кепскую справу, так? Так, другі кастомер приехал. Ну, по теории вероятности, звычайности выглядае так, что один кастомер был вельмі добры, а другі будзе які-то не вельмі прыемны, так? А дзе? У якім боку ён прыехаў? Я не бачу гэту машину. Гэта машина? Ты зайшоў, і ты не бачыў? Есть у меня якісь ліхтары, каб пасвяціць, таму што тут няма дастатковага асвяшчэння. Можа дапамагчы выйсці, ці гэта моя машина? А можа гэта моя машина? Так, незразумела. Куды пад'ехала машина, дзе яна прабібікала, зараз паглядзім. Ось ідзе. Мне здаецца, ён прыехаў да нас з другога боку.
прыехаў да нас з гэтага боку, так. А дзе ж ты паставіў туды машыну сваю? Бягу. Так, а тут заборчык. Добра. Бягу. Пачакай. Мне не зразумела, як ты... Ось там машына можа. Не чакай, можа ён які-то злы. Удвоих будем звонить. Так, вітанки. Буду храпить. Это котка. Добрый вечер. Ён кричить на меня, ці что? Hello, did you reserve a room? Так, я потратил все свои гроши, каб застаться тут сегодня ночью. Alright. Так, I'm so happy, my name is Charlie. Один глухий, а гэта кричить. Let me check review. Давай проверим. Чарли. Добра, зараз, почакай. Чарли, у тебя другий покой. Другий апартмент. Что тут еще есть? Тут еще missing person, call police, сир и карус. Это, здаецца, распрацоўшчыка котка. Так, и ты маешь покои 2. Так. Так, рум 2, і гэты ключ адчыняе рум 2. Ну, так звычайна, што і тебе другого пакою буду даваць гэты ключ. Так, і гэта у другім, у правым баку ад лобі, так? Даецца. Так, акценты такія расстаўлены, што ён не задаволены, ці што, не разумею. Чаму гэта капслокам зроблена? Так, гэта экстрафат. That guy was something else, oh well, I guess, very nice. Так, ну, да, так, штосьці ён якісь-то незвычайны, гэты хлопец. Ён зашоў у свае пакоі, гэта добра. Так, які-то fat guy з усамі там. Let's get the next task, fixing the vending machine. Які next task у нас? Fix vending machine. Что такое vending? Vending machine. Это автомат, який видає гэтыя прысмакі, так? Не? Я не бачыў. Автомат, який видає присмаки, гэта ты. Grab hammer from the staff room. Ну, гэта присмаки, гэта ты, гэты. Outside. Гэта не inside, а гэта outside. Добра. А дзе гэты vending machine? Гэта бойлер. Ось гэты автомат. Добра, так. Please indicate to fixing. Постучали молоточком, и все запрацавало, як у реальном житті. Good enough. Blue cow. Red Bull. Ты что это? Так, что за гуки? Сегодня будет дождь. Добрый дождь. Это добро. Не так будет жарко, спокойно. Так, у меня был где-то зонтик, так. Я бы хотел тормать зонтик. Котку. Погладим котку. Какая-то почалая. Clean room 10. Можем покуль покои 10 почистить. Алексей приедет до нас и сами. Ну, гонкать не обовязково.
куды усе едзьце, не бачна вас, адкуль вы прыязджаеце. А вось у вас ёсць амбрэла. Гэта міледзі, мы там... Гэта не Алексей, дакладна гэта будзе самі. Ты ідзеш? Мадам. Можна я за вами под вашим зонтом пройдуся? Я тут працую. Я не манічыла. Хаця, можа, выглядае гэта так. Але ж я тут вельмі працавіты працоўнік. Заходзьце. Вас чакалі. Дайце мне угадаць, як ваше імя, вы самі. Hey, I'm here to check in. Did you hear that broadcast earlier? It was on the radio while I was driving here. А што здарылася? Што за бродкаст? Хтосьці перадаў якісь паведамленне, можа гэта паліцыя? Не. Яны гавораць, што штосьці небяспечнае тварыцца навокал. Я дакладна не ведаю, што адбываецца, но гэта мяне бянтэжыць, так? Бянтэжыла. Так і вы тут у бяспецы, просто расслабьтеся. Так, конечно, мы можем вас зачекинить. Самі, can I get my key now, please? Так, зараз я погляджу, якое у вас і ваш пакой. 13, ну, это не вельмі, здаецца, шчаслівая лічба, нумар, так. Але ж... так, room 13, left upstairs, here the key of the room. Так, дякую, stay safe. I will, thank you. Музяка тут такая расслабляючая. Добре. Ты хочешь послухать штосьці там по новинам? А где у нас есть радио? А, это там, где у нас зараз... Good evening. This is the second emergency bulletin from NTN, the National Telecast Network. The Oak Hill Grove Police Department has issued an urgent alert about a violent individual currently at large. The suspect has been moving through the outskirts of Oak Hill Grove, targeting isolated properties, and is believed to be responsible for several Какие-то небеспечный человек. In the last 48 hours, police have discovered multiple victims, И забивали людей. killed and dismembered. The suspect is believed to be male, based on CCTV footage from nearby locations. However, no clear image or identity has been established. On the footage, the suspect seems to linger near secluded areas, lurking just out of sight, possibly stalking his next target. We urge all residents to stay extremely and avoid walking out alone at night. If you notice anyone suspicious, especially near your property or in isolated areas, do not engage. Contact the Oak Hill Grove Police Department or local authorities immediately. This has been a special emergency bulletin from NTN. Updates will follow as they become available. Please take care and stay safe tonight. Так, ну у нас есть хаммер. У нас есть шмат, хто може нам дапамагчы, але ж там адзін глухі, другі крычыць на нас, і дзяўчына, пакуль яшчэ мы чакаем апошняга нашага кліента. Так. Так, я зараз зразумеў, чаму яна была так напужана, калі прыехала сюды. Так, што за ночка? Так, трэба нам
прибрать 10-ю комнату, так? Grab cleaning partner. А, так. Добре, нужно нам гэты наши усе прилады взять, каб почистить. Почистить. Прибрать 10-ю комнату, так? Все, поехали. А 10-га это где? Может, з другого боку? Это 6-й, 7-й, 8-й, 9-й, 10-й. Это здається тут. Добре, зараз поглядім. Turn the lights in the room. Так, поглядім, що у нас тут адбывалася. І шмат тут усякого. Ой, тут тараканчики. Не ведаю, ці было гэта так раней, а як тут прибраць нам? Першым чынам трэба трэш, так, сабраць. Добра. Гэта трэш патрэбна into the cart сюды. Так, покидали мы смецце. Так, нам патрэбна наш моб. Так, будем зараз працаваць швабры. Так, hold and K to clean. І не K. Добре. А мне здаецца, гэта не пятна крыві. Тут зрабілі, ці гэта... Я не ведаю, можа разлілі вінішка. Мне здаецца, можа звычайная гразь. Так, хтосьці... Хтосьці выключыў ці што? Я не разумею. Так, у нас ёсць флешлайт. Усё гэта... Увесь гэты час быў. Цікава. Ідзе мы да стафрума, каб паглядзець, што адбываецца. Вот the night, так. Ці магу я дверь зачыніць? Чамусь не магу дверь зачыніць. Ой, а што ты здесь робіш? Чалавек, які плохо чытае і які чуваць так само дрэнна. А, you scared me, kid. Scared you and nearly gave me heart attack. Ну так ладно. Што ты тут робіш? А, ты мяне шукаў. Калі свет погас, я подумал, что мне потребно проверить самому. Я не смог читать свою книжку без света. Ну так ладно. Тебе не потребно было хэнгаться на вокал и в staff area. Так, и sorry for what I'm handle what. Так, I will get back to my room then. Sorry again for scaring you. Ну так. Принимаем твои выбачэнні. Так, і калі тебе што не патрэбіцца, просто прыйдзі да лобі і ўсё, а не трэба тут хэнгацца. Да відзення, так, трэба ўключыць нам гэты свет. Так. Вужити технології. Так тут амаль по технологіям тільки включив, виключив. Що може бути ще простей, здається, так?
Павутинка. Куди тут? А, нема, все. А що тут? Що по таскам? Мы прибралися? Ти казав, що ми повинні застатися уже на лобі. Не зрозуміло, що відбувається. Куди йти, що робити. Може лобі зачинити? Що свистить? Не свистить, денег не буде. Так тут мы можем ховаться, так? Нам потребуется сховаться от маньяк чел. А закрывать дверь так мы не можем. Так ось, мне здається, это Алексей, это маньячел, потому что он такие насвистывая. Інший рыжий. И в капюшончику. Что здесь? Не так. Так, hello there. Тот, кто заправляет тут, так, это я. Так, ты хочешь заселиться? Так, ты робил резервацию. Так, скажи мне свое имя. Алексей, not a name you hear around here. Так, ну, мне здається, доброе ім'я, чему? Это отсылка на то, что это какие-нибудь Словейник гайс небеспечные. Так, які? 11 покой. Берем ключи, даем. Wonderful room 11. Так, сер. Так, you're not going to walk with me? Так, мы не проводим, так, наших клиентов до их покоя, вы робите это сами. Все just fine, добро. Позови меня, коли тебе что не потребуется. Так, а что за... Это... Добро. А где моя котка? Тут кто все мою котку выкрал? Так, говорит, какие-то он странные, незвычайные, посвистывая. 11, так, 11 покои, это на другим по версии, добро. Будем ведать. А что у нас по таскам? You know what, I could go for a gamble, ты... А, ты хочешь жуйку? А где наш покет? При нас, так? Что, джампскер будет, не? Так, тримаем. Яка нам попадется? Червоная? Я думаю, что червоная. Да. Такой себе аппарат. Это такая будет смешная штука у концы, коли яна дойде до выходу. Оно повинно уже выйти, так? Прямо урод. Так, а что у нас тут еще есть камеры, так? Не поглядел, что за камеры, як ими користаться. RB Next. А, тут еще можно их
поворачивать. Так, что это за губ? Так, а где? А чему я выйти не могу? Чек за камеру. А, ты не дозволяешь мне выйти, добро. Будем глядеть по камеру. Чел Алексей узяў самі тягне до 11 покоев, но это не 11 покой, это 9 покой, там нікога нема. Звони копам, мужик, звони. Так, и она выглядит без сознания. Так, оставайся спокойно. Чекаут рум 13. Так ты, може, позвони спочатку, ты же бачив. Пусти дыхай. Что он, кажется, сказал? Ты не будешь так, здається, что не працює. Телефон, окей. Окей, тады ты, може, хаммер возьмешь, ты что, каб обороняться. Я не ведаю, что у нас есть. Ключ. Звичайно, треба еще пушку тримати у таких ситуациях. Ну добре, пойдем зараз глядеть, что там отбылося, и мне здається, будем потім до локера хутко бежать, нічого собі. Ну так, треба сховатися. Чому ти дверь не зачиняєш? Че, не дышим? Не дышим. Алексей мне чила. Мне здається, я не той микрофон подрубил, и он не улавливает гуки. Сышел тени? Ён якийсь та псайхо, і я не ведаю, чому його не зловили, тому що ён вельмі шмат брудних штук робить. Run to the police. Ти на мене наставляв? Так у чым сэнс быў? Мы поймали гэтага чэла ці не? Ці ён убіў і ўсё? The survivor adding 1 out 4. Before police expect to arrive until you got the call. Так, check out you still alive and then cut your salary in half for not cleaning room 10. Во козлина. Ну, мы, да, мы живые, і гэта добра. Тут яшчэ есть 4 концовки, добра. Ну, одна концовка будзе про то, что нас заб'юсь. Распрацоўшчык напіша, што ён вельмі кранальны тым, што мы падтрымліваем яго праз гульню, добра. Цікава бы было разумець, што мы можам зрабіць
калі трэба занага ўсё гэта прайграць. Тут ёсць скіп, добра. Можа нам патрэбна зайсці ў комнату і там дзе-нибудь схавацца, і там можа ёсць які-нибудь нож ці што, як-то затрымаць гэтага злачынца. Зараз паспрабуем паглядзець. Можна было паглядзець канцоўку, калі мы паміраем. Калі мы не хаваемся, можна было б пабегчы ў другі напрамак пакою, паглядзець і здолець нас паймаць гэты чэл. Шкада, што гэта ўсё пачынаецца з гэтага моманту. Finally here, let's get the lobby unlocked. Добра, адчыняй. Гэта другі пакой. Можа паспрабаваць даследаваць які-то другі пакой. Не ўсё так проста даецца, let's there be light. Добра. Кофеёчек. Так, бяром бінсы, кладзем. Так, пусть працуе. Няхай працуе. Цікава, цікава. Так, а хто котку мою тады забраў? Дзе мы можам схавацца тут? Я бы пайшоў бы у гэты бок і пайшоў бы наверх. Так, кофеёк гатовы. Кофеёк гатовы. Мне здаецца, шмат па аб'ёмах было у кофейку ў гэтым чайнічку. Не могло все потрапіць у один кубачек. Ну, давайте пачакаем. Таксама можна яшчэ аўдыо паглядзець. Output device — это general, што мы слыхаем, а input ці ёсць тут input. Я не бачу. Display audio, control gameplay. Mic usage on, off. Ты не даеш, каб выбраць, да, які девайс тут выкарыстоўваць. Ну, гэта дрэнна. Ці вось гэта output. Ну можна паспрабаваць, может гэта output. Не, ну гэта output, які output. А дзе? Павярніце, калі ласка. Тое, што мы чуем, добра. Не будзе гэтага моманту, калі мы будзем дыхаць у мікрафон і нас могуць лавіць, так. Мы чакаем. Мы чакаем, калі прыедзе, вон едзе ўжо. А што за ножка? Можна яшчэ паглядзець ось у гэтым баку, ці ёсць штосьці карыснага. Тут лампа не працуе, тут грукацца мы не маем магчымасці.
А что, калі мы пойдем у той бок і ці мож... А, мы не можем, потому что мы гумку бярэм. Тут усё пролічана. Бось. Так, nice to meet you. Мы ведаем, что ты дрэнна чуеш, мужчынка. Сталы, так. Вось, так, тебе патрэбны ключы. Оскар. Здаецца, пятый покой. Пятый покой. Трымай. Все, трымаешь? Прэш кофе, ты пайшоў. Ты пайшоў, можем паглядзець тебе по камерам, так? Так, это тое, что у нас з другого боку мы бачым. О, камера 9 вельмі файная. Нам патрэбна вынести мусор, так? Вынести смецце з 8-га пакою. Ідзем працаваць тады. Кладем, так, did you hear something? Бездомны, так? Ты кажаш, што можа яны спрабуюць патрапіць сюды? Так, а можа, калі бежаць, трэба взять гэтыя катары, не? Попольны кастомер. Прыйдзе хутка. Ну, пакуль можна тут трохі паабадзяцца, паглядзець, што тут ёсць. Тут ёсць рамонкі. Што гэта за месца тут? Может, на даследаванне якой? Став он, или так, я став. Ты приехал, так, я бегу. А, так ты ось приехал и сюды. На BMW. Здається, на BMW. Там припаркувався. Паркується. Будем як ми почали назирати, де він пойде. Так, крочить. Чую, крочить. Я бегу. Шпацирую. Так, Гудивнінг, your name, sir. Let me check your room. Чарлі. Чарлі, ти подобний на того чела, який приходив. 11-й? Чарлі рум. А я мог взяти другі? Може Алексея треба було взяти?
Не мог. Цікаво, ці магу я потім паспрабаваць узяць другі ключ. Яшчэ 13. Так, ён знойдзе, добра. Так, а я магу ці взяць ключы, так. Не магу, ну было бы вельмі файна, калі ты змог бы взяць ключы і паглядзець, што там адбываецца. Так, котка спіць. Можа не спіць. Так, а ты пайшоў куды павінен пайсці? Это незручная камера тут. Незразумела куды што. Той бок. Не бач... А, Night Mode яшчэ ёсць, нічога. О, што тут гэта за эры? Это эры... Там што будуюць. Там былі. Добра. Чи зум ёсць? Нічога сабе. Сапраўдная якасная сістэма. Так, Хаммер. Так, будем чыніць, фіксіць аўтамат зноў. Чынім. Там было out of order, а зараз ён уже працуе і можа прымаць ваши все заказы. Так, штосьці. Дождж пайшоў. Дождж. Я даў вам дождж. Так, это камера номер 9. Дзяўчына павінна прыехаць. Так, першая, другая, вось сюды можем накіраваць. Так, это першы. Вось, четвертая камера, гэта там, дзе 13 пакой, так. Гэта першы яго боку. Вось там едзе дзяўчына. Так, ідзе з парасонам к нам. Зараз мы манечылы назіраем, як хтосьці кроча па камерах. Што тут яшчэ ёсць цікавага? Всё, яблычак ёсць. Вент, пицца. Добрый вечер, мэм. Так, а што вам патрэбна? Вам патрэбны номер, так само. Зараз спрабуем даць другі. Бродкаст я не чуў. Але ж вы ў бяспекі. Ну гэта мы схлусілі. Бо мы ведаем, што яе там заб'юць. Так, мы можем патарапіцца цябе. Так, let me check. Let me check. Самі 13. 13, а мы можем даць цябе другі. 11 можем? А, нельга гэта зрабіць. Добра, вы вельмі як-то ліміціраваны, так? Тут, у гэтых дзеяннях.
Room 13, left of game, ну. Все буде в порядку, не полюйся. А коли світло пропаде? Зараз, так? Так, треба послухати гэты новини. Good evening. This is the second emergency bulletin from NTN, the National Telecast Network. The Oak Hill Grove Police Department has issued an urgent alert about a violent individual currently at large. The suspect has been moving through the outskirts of Oak Hill Grove, targeting isolated properties, and is believed to be responsible for several gruesome murders. In the last 48 hours, police have discovered multiple victims, killed and dismembered. The suspect is believed to be male based on CCTV footage from nearby locations. However, no clear image or identity has been established. On the footage, the suspect seems to linger near secluded areas, lurking just out of sight, possibly stalking his next Ми відомо, target. що це Алексей. We urge all residents to stay extremely and avoid walking Extremely. out alone at night. If you notice anyone suspicious, especially near your property or in isolated areas, do not engage. Contact the Oak Hill Grove Police Department or local authorities immediately. This has been a special emergency bulletin from NTN. Updates will follow as they become available. Please take care and stay safe tonight. Так, ну у гэтым ранні у нас можа не атрымацца. То есть Save Tonight. Мы зараз будзем спрабаваць глядзець на яшчэ две канцоўкі. Адну мы ведаем, што нас могуць забіць. І незразумела яшчэ, как атрымаць яшчэ две канцоўкі. А так, а што мне патрэбна зрабіць? Clean room number 10. Гэта нам павінна спусціцца на першы паверх. А і карт трэба забраць. Добра. Бярем нашу тачылу і паехалі. Там я бачу флешлайт був, який ёсць. Так, галоўнае тут не зрабіць такім чынам, што ўсё зламаецца з гэтым картам. Поехали. Запаливай світло. Тараканчики. Чого тут мутант якийсь? Ці тараканчики сховалися. Так нам треба треш першим чином увесь це сміття собрать. Так, сміття взяли. Що шитькова? Смокінг, це якийсь шиток, портфель. Забилися, мені дається, чемодан, коли виселялися. Так, треба зараз подлогу помити. Миємо подлогу. Ще looks like they forget where the toilet is. Ну, відомо, що не знайшли. Єдиван треба було, мені здається, трохи в правильному накерунку
покласти. Так. Зараз у нас пропало світло, пойдемо по генератор. Так, power out, the brake must have tripped. Ну, якісно зроблено, тут навіть такі шейдери гэтага дажджу бачно. Чомусь тут так само ці ні? Не трапляє тут, а там сухенько. Цікаво. Так, ідемо тоді до... А, ось камери тут висять. До нашого стаф-руму. Скільки часу? А. Камаль запам'ятав, що гэта ти тут шлиндаєш, так. Так, ти мене спужав. Чому ти робиш тут у цемры? Ти мене шукав. Коли світло зникло, ти пішов перевіряти і ти не можеш читати свою книжку, так. Так, іди, я зараз розберуся з усім гэтым. Стары ты чалавек. Тут мы Power On зрабілі, тут усё зараз запрацавала. Може яшчэ каву папіць. Зноў котку хтосьці выкраў. Так, а куды ты ідзеш? А, у тебя нумар другі, добра. Ты ў добрым накірунку ідзеш, так. А чаму ты на другі паверх ідзеш? Оскар 5. Да? А, можа і там і ёсць 5. Можна хутенька паглядзець. А так сама по камерам паглядзець, куды Алексей. Гэты манічыла едзе. На задні двор, добра. Так, насвистывая, ідзе до нас. Можем до старого побегти, мне здаецца, вот у гэты бок. Пагрухаецца к нему, каб ён нас схаваў. Как мы разом могли дать отпор Алексею. Он нават ніжэй нашага росту. Так, ты Дюбук, Mid Reservation Orlia. На якое ім'я? Зараз погляджу. Алексей 11. Тримай. Угу. Ну ты подожди меня знайти. Видатно, видатно. Зараз ми будемо гумку брати. Ті куди, в який накерунок ти йдеш. А в яким покої дівчина? Зараз. Дівчина у 13-м, а Алексей у 11-м. То есть это кто и крыло, так? Ты идешь весь этот час.
Я с тобой пройдуся. 11 покои гэты твои. Так самі хавайся, зараз он пойдзе до цябе. Так, ну а мы берем гумку. Ой, не гумку, жуйку. Какая нам потрапится? Самая знову червоная. Можно было додать рандом. Дается тут. Пакуль мы хотели забрать гэтую гумку, адбыліся жахлівыя гэтыя ўсе падзеі, так? Не. Ом-ном-ном. Конечно, даецца, что так. Все, нам уже не дают выйсці. А калі нам не дают выйсці, тады як тады дзейнічаць? Так, ён кудысьці пагрукаўся і адбыліся жахлівыя рэчы. Вось гэта камера, так? Вот that. Так, выйсці не можем тут. Выйсці. Check the cameras. Кат-сцена. А, ну мы зараз пойдем до покоев. До покоя 13-го, так? А мы не зможем яе выратаваць чымсьці, так? Я вельмі спадзяюся, калі нас будуць забіваць, тады мы зможам перагуляць гэты момант, і нам не патрэбна будзе ўсю гульню нават яшчэ раз праходзіць, каб даведацца яшчэ якуюсь-небудзь канцоўку. Я зайшоў, што ў тебя ёсць тут? Lobby to hide now. Ну гэта была вельмі хутка, гэта другая канцоўка, так? Это третья, а другая тады такая. You step in the room 13 froze. The killer was there, waiting the knife, catching the dim light. You barely had time to scream before the blade. А, може бути так само у нас є ще додаткові гэты тут к нам доехал, и можно у одних из их покоев погрукаться. Let's blame the boss. Ой, не кажите, что треба наново все пройти. Future release. Добре, just us. Ну, файная назва. Але чаму ты не зрабіў чекпоинт на тым моманце, каб я паглядзеў другія канцоўкі? Чаму мне трэба перагульваць усе гэты сцэнар? Добра, мы ведаем, што мы не можам яшчэ раз тады. Мы не павінны заходить у пакоі, і пасля гэтага мы можам паспрабаваць пабегчы да адных дзвярэй, ці да старога мужчыны, ці до мужчыны, які прыехаў за ім. Мне напрост цікава, ці так гэта ці не. Ну, таму што я больш не бачу, як можна яшчэ якісь-то падзеі тут даглядзець. Таму ён ці нас унутры заб'е, ці звонку.
А можа ён зрабіў гэта такім чынам, каб ось гэты час, які мы гуляем у гэтую гульню, падышоў да 2 гадзін з верагоднасцю. Таму што если бы ён зрабіў чекпоінт, то гульня была бы вельмі кароткая. Ну добра. Зараз хуценька тады мы ўжо ўсё ведаем, што нам рабіць. Запускаем электрычнасць, робім каву. Let's make some coffee. Let's make. Так, зернышки спачатку. Все, пайшло варыцца. Так, што тут яшчэ ёсць? Цікавага, будзем заглядаць асяроддзе. Так, это тут toolkit box. Якаясь картина тут ёсць. Так, умывальничек. Отчиняй, тут блокует дверь нам проход. Можно еще тут так отчинить. Так, шелфы. Upper big, super big sale. Картишки. Так, кава готовая. Кава готовая. Пьем. Вливаем, пьем. Смачно. Смачно. Другі бок. Ну і будем чакаць. Зноў чакаць. Калі не атрымаецца паглядзець на пагрукацца ў якісь пакоі, а мне здаецца, там будзе пакоі 5 і какие-то яшчэ быў другі, мне здаецца. Так, другі гэта малады чалавек, які тут засяляўся. Можна было тут пагрукацца і пагрукацца на другім паверсе. Паспрабую. Ёсць тут штосьці цікавае яшчэ. О, можна вентилятор включыць. Обдувай нас. Водка спіць. Распрацоўшчык такі. З такімі вусішчамі. If you have any information, call. Кис-кис. Так, чип-юверсы прийшли. Thank you, sir, to reserve room. Будем зараз проскипывать. Should be under the Oscar. И зараз мы тебе дадим твои ключи. Это 5, мне здаецца, калі я уже... Не? 5, так. Трымай. Трымай. Иди. Проладили кодку на счастье. Так, вот она и sold man. Should be customer. Мол, хим, добре. Час иди. Зараз потрібно нам істи і виносить сміття. Не спішаємося, робимо свої справи. Что за ночка?
Так не зразумела, чаму хтосьці пытаўся сюды ўварвацца і там пакінуў гэтыя кусачкі. Можа, распрацоўшчык зрабіў гэта для таго, каб трохі тут інтрыгу патрымаць і як трохі дадаць напругі на гэтыя ўсе абставіны, якія адбываюцца. Але ж гэтыя катарсы яны ніяк не выкарыстоўваюцца зараз. Экстра ит. Цікава, з чым гэтая піца? З папероні маленькая. Так, другі едзе, а другі гэта Чарлі. До Чарлі першы пабежым, а потым пабежым да Оскара. Можа там яшчэ контент на паўгадзіны будзе, як будуць у якого з яго будзе зброя у машыне, нам трэба будзе да машыны яшчэ бегчы. Але я не ведаю. Please no smoking. Не прыходзьце ў смокінгу. Да нас прыходзьце у спартуках. Следуем, можа штосьці цікавае пабачым яшчэ. Так, Чарлі амаль ужо дайшоў. Янкі, Чарлі, як твае справы? Your sir. All right, Charlie, I will get you okay. Ти так само глухий, так? Другі. Май. Do you need me to walk with you? А, так ти йому пропановуєш. А тому хлопцю ти не пропановуєш. Добре. Може там так само можна пропонувати? Глядіть на гэтага манічелу. А што гэта? Гэта ад... гэта мыш. I guess he was nice. Ну, не абурыўся на нас, матюкамі не пакрыў. Вельмі файна. А ловачак у нас гэта аранжавы, так? Let's get to the next task, fixing the vending machine outside. Для гэта нам патрэбен малаточак. Фіксім. Голубые коровки. No brand antigen drink. Oh man, really? Это дождь, а не мои слезы. Так. I'm standing dry here. Next customer should be here soon. Добре. Ну, мы всего поглядели, у нас тут нема уже что глядеть. Всякие прыстасаванні ёсць. Можем включить Night Vision, як-то с Night Vision поспокойнее.
Миледи, мы вас чакаем. Запрашаем вас до нашего шалашу. У наш 5-звездочный мотель. 5-зорковый. У нас есть травка, у нас есть пицца, у нас есть кола, у нас есть что еще? У нас есть приемная музыка, есть педибір. Саме нам давали якісь-то знагароду за якісь-то дзеянні, сертифікат рамонки назбирали в бак'ярді, так. Таночки. Так, я не слухаю всякие новости зараз. Скажем ёй. You're safe here, just relax. Я упевнений, що нічого нема. Як ваше ім'я? Ну ми зрозуміли, що ти докладний не Алексей. І let me check. 11, 13. Так, to left of the upstairs, так. It will be fine. Все. Но для меня будет fine, а для тебя не зусім. Ой, мне вельмі падабаецца такая ўся атмасфера такая, калі ты штосьці делаеш, працуеш, такі запіксельны 3D свет звычайны, ты працуеш, за вакном ідзе дождж, а ты утульна можаш себе каву зрабіць. Я, мабыць, тут і працаваў бы. Так бы ездзіў на машыне у мотель, абы былі кастамеры, толькі кліенты не хамаватыя. Каб з людзьмі пагутарыць, чаму яны прыехалі до нашага горада, што яны тут чакаюць, сустрэць як гэта людзей з X-Files, Скарлі з гэтым хлопцам. А я мог патрапіць туды, не? Добра, set the radio to the news channel. Вельмі утульна, атмасферна, трохі крыпова, але ж мне даецца, калі ты таксама набываеш і клееш які-небудзь ган, тады вельмі бяспечна. Так, радыё. Паслухаем радыё трэці раз ужо. Good evening. This is the Добрый second вечер. emergency bulletin from NTN, the National Telecast Network. The Oak Hill Grove Police Department has issued an urgent alert about a violent individual currently at large. The suspect has been moving through the outskirts of Oak Hill Grove, targeting isolated properties, and is believed to be responsible for several gruesome murders. In the last 48 hours, police have discovered multiple victims, killed and dismembered. The suspect is Что такое believed to be male dismembered? based on CCTV footage from nearby locations. However, no clear image or identity has been established. On the footage, the suspect seems to linger near secluded areas, Хто не видел Лесом Dismember, честно это расчленять. possibly stalking his next target. We urge all residents to stay extremely and avoid walking out alone at night. If you notice anyone suspicious, especially near your property or in isolated areas, do not engage. Contact the Oak Hill Grove Police Department or local authorities immediately. This has been a special emergency bulletin from NTN. Updates will follow as they become available. Please take care and stay safe tonight. Тут есть еще намек, что тебе не повинно выходить одному. И так само вызывайте полицию. Может, это такі невялічкі намек от распрацоўшчыка, што мы павінны вось кому-то прыбегчы, каб нам дапамог. Так, ну звычайна, што мы тут пераспужаліся з гэтым усім. Што гэта за чырвоная кнопачка?
Ластакс. А Ластаск это заклинить нам рум 10. Так, бярым нашу точилу. Можем аутсайд так само тут возить. Нужно было бы заблоковать уже проход. Комусь так куды. В гэты бок. Сюды мы приехали. Отчиняем и ведаем, что тут срач. Запаливает. Вот тараканчики все побежали. Сюды. Так. Разбеглись. Так, ну повинны зараз собрать сміття. Да, вон один тараканчик захрас у сметнику. Так. Это взяли, это поклали. Моп взяли, будем чистить подлогу. Бяры. Мыем подлогу. Тут так само мыем. Галоўнае у білдингу Power Off зрабілі, а фонары ўсё гараць, так? Power Out. Здаецца, гэта гарадскія лініі па фонарах. Па ліхтарыках гэтых. Чырвоная машина. Это машина Чарлі, здаецца. Можа, гэта Old Man. BMW. Яшчэ на BMW. Так, зараз не пужаемся. Зараз все добре, там Old Man наш блукає. Так. Меня напужав. If you need something, just call the lobby. Добро. Just call the lobby. Вертаем наше світло. Отключить сами світло не можем. Capital Technology, добре. Так, а що? Уже не працює гэты вентилятор. Знову ремонтки і котки нема. А едет Алексей. Тезка едет. Гэта наш будзе файны тест, ці зможем мы пройсці на канцоўку якую-нибудь другую ці чацвёртую. Можа, калі там мы не зможем пагрукацца ні ў другую, ні ў пятую пакоі кватэру, тады нас просто заб'е. Калі просто заб'е, тады на гэтым туды скончым з гэтай гульной. Можна будзе паглядзець, што патрэбна было зрабіць на ютубчыку, каб другую і чацвёртую канцоўку утрымаць.
Добрый вечер. Заходите, трэба вам кавить, что? Так, это я тут заправляю, так. Кажите мне свое имя. Як незвычайно, Алексей. Алексей у Америцы, добрый. Чимай. Lobby safe. Whatever. Иди тады. А чему я тут прыгнулся так? Ты ж не такі высокі. Алло. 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 Добре, так. Зараз будем брать гумку. І жахливые речі адбудуцца. З'яви. Я готовы. Гамбл. І мультиплікаційний серіал про цікавий сусвет Гамбла. Так само Гамбл. Может, не на жуйку подобны. Як рыбка, так Холд Кейт. А чому яны прыгаюць тут? Такая анімацыя зроблена. Захарас, так. You have got to be killing me. I got stuck. Потрошку паузе. Паузе. Нам урод. Strength into my mouth. Так, это стоило гэтага так каштавал. Добра, і што далей? Зараз не адбываецца гэтай жахлівыся рэчы. Пагналі, не? Лісце пагрукаўся. Дзе хаммер ты ж браў з сабой? Холлі крэп, пабетрчек камеры quickly, добра. Глядзім. Глядзім кат-сцэну. Бяжым у другі пакоі, паспрабуем, а потым уверх. Может, таксама можна бяжаць да сваёй машыны, каб збегчы. Так, пойдзем правяраць, што адбылася. О май гада был, так, трэба сховаться, я побег. Я побег. Hide in the lobby. А я не хочу в лобби, я хочу у другим. Не могу другим. Пойду вверх. Пятый, есть тут пятый? Ой, так сам не працует. Но я не ведаю, что можно было робить. Зараз мне так само забьют, так? Мне дают час. Ты не идешь, не? Уже побегши у гэты бок.
Ух ты. Нас забил так само. The delayed ending 2 of 4. А, ну это другая концовка, то есть мы атрымалі першую, где мы выратавались, а kill the step beside placing betting how long take to replace you someone and claim you blocker from account you close head highs. Ну, знайшли нам замену, здаецца. Так, першая концовка была гэта калі мы выратавались, другая калі нас забили, мы не пошли, калі нас догнали, а может четвертая концовка гэта калі мы были у гэтым локеру, мы вышли наўпрост, нас таксама забили. Ну добра, ну вось такая гульня, здаецца, што вельмі файная атмасфера, але ж мне хапіла больш варыятыўнасць, больш геймплею, можна было, здаецца, трошки дапрацаваць, но так, здаецца, неблага. Можна ляпіць болей, здаецца, з гэтага акружэння, з гэтых всех механік. Добра, мы паглядзелі тады вось гэтую гульню. Паглядзім, што у нас яшчэ ёсць на сёння па часе. Так. The Motel. The Motel мы паглядзелі, і гэта можна кудысь-небудзь пакласці будзе. Што у нас ёсць яшчэ? Так, ёсць Closing Doors. Паглядзім на Closing Doors яшчэ. Так, як переключить? Так, зараз павінна з'явіцца. Тады мадэль мы прыбярым. І па сеттингах што у нас? Graphics we sync on, apply. Прымянілася. Borderless. Full screen. О, все трапило тады, добра. Master Volume, сеттинг паглядзелі. А пра што гэта? А, можна таксама аднавіць Twitch. Зараз хутенька обновим тайтлы. Closing Doors. Тут. І шмат фоловеру, толькі 2. У папярэдняй было 6. Можна чынам глядзець на якасць. Так. Ну, здаецца, што будзем зараз глядзець, насколькі гэта New Game. Тут ж Continue ёсць. Так, наушнічак. Вяртайся. Gotta take a leak. Так, які-то лік. Выключили TV. Так, вельмі хутка рухаецца мыш. Ці можем мы это... Не можем, так, нема
Сетівіті добре. Що тут ёсць? Що нам потрібно робити? Так, тут какие-то руки, тут щось не сховали, мені здається, під текстурами. Чомусь воно вилізло тут. Куди мені це потрібно? Хтось ці рухався, ні? Такі теж так само. Фільтр стоїть на гэта асяроддзе. А що мені повинно робити? Ёсць тут таски які-небудзь. Чи ми напрост бадзяемся по хаце, поглядзім. Що тут у нас ёсць? У нас ёсць ванная. Чамусьці у жоўтых пятнах, і ён не мые, не чысці. А, готалік это да? Разумела па сленгу тады. Лік гэта теч. Гэта... Нічога сабе ты таким... У тебя вельмі вялікі мачавой гэты пузыр. I could use a drink. Ты бы хацеў выпіць. Ты же піў сёння, не? А дзе браць выпіўку? Трэба на кухню да халадоса звычайна, так? Що ти п'єш? А що ти сьорбаєш? Так ти вельмі шмат піва п'єш. Haven't seen Emily in a while. Конечно. Она не жадае за п'янчугай жыць. Паўсюду банкі гэтыя. Будзем што глядзець тэлевізор яшчэ. Што тут у нас ёсць? Яго правілы, задум, безумие, да так, і што? Хоррор, можа, гэта, не? Дранкін хоррор. А чамусьці так напісана нават не... Ну, добра. Тут шмат яшчэ всякіх часопісаў, буксаў. Death Horde. Добра. Што мне трэба рабіць? Я не бачу Эмілі, так дзе ты яе пабачыш. Можа вокна зачыніць? Ці ты маеш на ўвазе, можа пайсці да якіх-то пакояў на другім паверсе. Ну, добра, што няма тут шыфта, тады гэта азначае, што нам пакуль не трэба бегчы ад чагосьці. Так, дзяўчына, пэс. Ты паўсюль піва п'еш? Так, это laundry room, а closet звычайны. Так, тут таксама дзяўчыны, чамусьці разныя дзяўчыны. Это хто? Дзік, кабанчык? Не ведаю. На што гэта? Эмілі, можа, яго дачка? А, так... Ты бацька, які п'е і не даглядаецца дзіцяці. Ну ты вообще... Катишься з лесвіцы якую-то бездонную дупу. Girl Power, пінгвінчыкі, анімешн котыкі.
Собачки Full Mood Хорси. Звичайна дитяча комната. Не бери з собою талерцю помить. Тут щось малювала. Там написано. My favorite shirt. I need it someone. Може, з гэтага боку будзе вельмі. It's sun. Need it sun. Не зрозуміло. Що там написано? Так, outside. Ну, зараз поїдемо шукати. Ну, такі звичайні білоруська хата, двохповерхова. Де батько алкоголік. Маці сышла. Дитяті покинули не вельмі доброму батьку. Пайшлі шукати. Тут есть джем. Здається, тут хлопчик. What the hell Верні, is going on? я не ведаю, що твориться. Вылези нас пужать, не? ТВ ми виключали, так? Ну, тобто я його запалив. Може, з гэтага? Не падабаецца, што няма ніякіх гукаў. Трохі нагнетае гэтая сітуацыя. Куды нам патрэбна зараз ісці? Так, я ж, мне здаецца, адчыняў усе дзверы. А яны зноў зачыненыя. Можа Эміль з намі гуляецца, так, нехта варэннем намазаў пішуць. Варэннем намазаў? Я не бачыў, дзе? На падлоге? Ці у лазенках у ванных пакоях? Вітанкі, Барыс. Рад цябе бачыць. Так, куды нам? У гэтыя, мне здаецца, дзверы мы яшчэ не грукаліся. А што гэта? Бейсмент? Ну вось тут нам і капец будзе. Хто-то зачыніў. Каму дзверы зачыніваюцца? Гэта якийсь-то гост. Джемет. Джемом, зразумеў. Гэта па-англійскі то, што так? Джемом намазаў. Флешлайт, добра, што нам зараз святло прыбяруць. А што у тебя бесконцы коридор у падвале ў хаце? Вельмі заздрошчу амерыканскім гэтым дамам, што ў них такі велізарны гэты падвал, дзе яны робяць себе усякія штукі, так, там з блэкджэкам і кінотэатрам і з сокерам і гэтак далей. Жахлівая тэрыторыя. Здаецца, зараз той мужчына, які захрас у тэкстурах, ён спусціцца да нас. Будзе за нашай дупай бяжаць. Зачынена. Зачынена. Мы знайшлі якісь-то бейсмент-кі. Так, бейсмент-кі, які гэты кі, или мы яшчэ можам праваліцца яшчэ ніжэй? Гэта цікава. Гэта не бейс... Хто ты? Эміль, гэта ты? Чаму ця трэсе? Не бежаць у адваротны бок ці не? Што так дышыш-то? Вот тут дзе ягоныя ногі тырчаць. Не, не тырчаць. Не, пакуль не тырчаць, пакуль не бачна. Нават у нас ног няма. Тут у нас Эмілі, яна як-то нас заджамскерила.
А можа гэта піва такое? Галлюциногенное піва. Так у нас ёсць ключы. Выпусціце мяне. Ключы выключи. Так, а тады што за ключ мы атрымалі, куды нам яшчэ? У гэты бок? Ці не ў гэты бок нам? Ці мы будзем ісці на гук? Ці мы будзем гуляць у гэтай гульні шукай і знайдзі. О! Ну... У такіх апартментах я бы жыў. Так, шмат картын розных. Цікавых. Галерэя, тут уже паўторы пайшлі. Кібог трэба бегчы зараз. У адваротны, так? По геймдизайну. Так, тут темно. Пусть шокно. Later reports claimed that the driver was acting strangely around the scene of the wreckage, mumbling to himself and walking in circles around the vehicle before fleeing the scene. His identity is currently unknown. If you have any information, the police have opened up a tip line at 881-904. Що, маті забили, може? Eyewitnesses claim that the suspect is a 6'1" white male, Это мы? shaven with short brown hair. It's your fault, you know. At the time, he was wearing a brown leather jacket and well-worn blue denim jeans. The wreckage was a gruesome sight, with a 9-year-old girl being fatally wounded upon impact. First responders pointed out that it appears the child was placed in the front seat, and a partially ripped seatbelt must have gave way during the impact. This fatal failure left the remains of the child largely disfigured. Forensics are still investigating to determine the identity of the victim. Coming up next, should we really trust the tap water? Scientists are claiming... Так, на переднім сиденьі наша дачка, так была? І гэта наш фолт, што мы яе забілі. Я не ведаю дакладна, ці гэты дадатковы сэнс быў. А магу я у адваротны бок ісці? Там хтосьці стаіць. Не, не стаіць. Жах. Во. Вот тут ще телепорт працює з кухні. Так, усім вийти із темри. Емілі, може ми погуляємо, коли буде добре надвор'я і коли буде день? Тоді. Де гэта кучала? Поглядім уже ТВ. Так, хтосьці на другім паверсе, мне здаецца, трышчыць. Вось дык падвал, ну, дакладна. Падвал як другая хата. Так, штосьці вялікае на другім падвале. Эмілі, супакойся, прыймі свае лекі. Можна я до цябе не буду падыходзіць? Дзякую. Ну, добра, трэба, наверное, падысці. Во её. Крыць. Джамскер будете, не? Так, мне нічога не бачно. А як тут? Ось. Так, у твоих покоях тебе нема. Ну, зараз будем шукать. Зараз будем гулять в эту гульню Hide and Seek. У шафе ты ёсць, не? Могли б из Икеи шафу туда нам набыть, она так само танная. У батьковых покоях. Так само трышчыць. Вось тут, может, ты?
Не, нема. Може гэтым будзе на... Як-то есть подлоза, а есть на потолку, не? Яшчэ трэба таксама адзначыць, што добры ліхтарык. Вельмі добра свеціць, шмат асвяшчае. Тэрытур, ты не хочаш зрабіць свае справы? То потым трэба будзе сціраць гэтыя штанішкі. Куды? Эмілі. Зноў падвал, не? Тут уже прыбралі ўсё. Зараз пойдзем. Калі я тут нічога не знайду, пайду праз гэты пустое месца. Ну зноў трышчыць дзесьці. Можа то не падвал, а зараз зноў другі паверх. Легаць недакладна, я ўжо там быў. Ну добра, тады ідзем туды, куды мы можам пайсці. Тут нават у правы і ў левы бок бясконцы карыдор. Столькі шмат тэнісных сталоў бы тут памясцілася, мне здаецца. Чаго яны спаць не ідуць, ноччу па хаце швэндаюцца. Ну дакладна. Яшчэ і тым больш, калі скрыпучая падлога гэтая. Выпусціце мяне. Не, не сюды я прыйшоў. Не патрэбна было сюды. Паставіў вядзерца каля ложка. Вадзічкі наліў. Калі патрэбна, вядзерца зрабіўся свае справы. Не трэба швэндацца нікуды. Можа ў правы бок прайсці, ці ў левы. Што гэта тут? Ці зрабіў распрацоўшчык тут нейкі нябачную сцяну? Магу тут? Не. Добра. А ў левай што ў нас ёсць? Нават калі штосьці жахлівае бы адбывалася, я бы нікуды бы не пайшоў. Я проста бы ляжаў пад адыяльцам і чакаў бы, калі ўсё гэта скончыцца. Ёпта. Я не люблю гэтыя вось гукі, калі хтосьці бяжыць. Можа тут трэба... Галоўны герой не паляжу, нікуды не спяшаецца. Ну, галоўны герой... Так ён бахнуў там яшчэ 3 бутылкі піва, і ён хутка не можа ісці. Не, здесь что-то скрипыць, а где это трашчыць, я не ведаю. Здесь там была нават дзвер. Зараз знімаць той дзвяры, дзе я прыйшоў туды. Так, ну чакаем джампскера. Чакаем джампскера, адкуль мы не чакаем джампскера. Калі мы не чакаем джампскера, тады будзе мікраінфаркт. Яшчэ можна Ты бежишь? На меня бежишь? Так, я все двери отчиняю, а ты все зачиняешь, так? Ты уже не джемпт? Вертолеты летают, ну... Уже, мне здаецца, ад такого шмат
колькасці піва, а вот тут ну, я нават що это Хеннекен, не? Это типа змянілі бутэлькі. Они были жоўтыя, зараз какие-то зеленые. Куды ісці? Можа халадос? Не, халадос гудзіць, а працуе. Хтосьці працуе ў гэтым доме. Звычайна шлендын туды-сюды. А дзе бейсмент? Мне казалі, што ёсць бейсмент. Нема дзверы ў бейсмент. Добра, можа сюды зноў. Не. Можа штосьці не найшоў. Можа дзесьці штосьці ляжыць. Ну, добра, будзем тады больш уважліва глядзець. Ну, давайте штосьці не знайшлі. Можа, у яе пакоі штосьці не знайшлі. Ну, можа піцу разагрэць. Піца. Піца ту піца. Алло. И либо мяне пужай, либо не пужай. Уже трэба ў зеркальце паглядзець, чтоб зразумець, што мы белы мужчына з русамі гэтымі валасымі і мы у джинсах, якія забілі дзяўчынку. Не даглядзелі. А, ну вось, так, ладно, мы штосьці прапусцілі. Front door key. Ой. Калі я на гэту працу усталёўваўся, я не думаў, што гэта будзе настолькі жахлівы час. І патрэбна будзе гэтыя ўсе нашы сцянішкі так часта кідаць у сцірку. Так, а звонку на што? У нас быў дом. What are you? What did you do with my daughter? You don't remember? You did this to me. Дакладна, мы don't Tell me, remember. Dad. Have you had enough to drink? Не, Crash. You're supposed to be dead. You just can't let me go, can you? I wanted to be a doctor. You took that away from me. пристёгвайце дзяцей. Tell me how to fix this. I'll see you in hell, Dad. Wait. This isn't real. She's gone. I can't bring her back. I love you, Emily. Забій ужо мяне, забій. Дом, відаць, уже вельмі стары, раз так скрыпыць. Яму ўжо мусіць ажо амаль 50 гадоў. Дакладна, можа ён з першай сусветнай вайны там зрабілі гэта амерыканцы сябе. Не, у нас такі стаіць. Ой-ой-ой. Што так бегаеш? На тебя нельзя... Трэба глядзець? Ну, гэта звычайная механіка. Вельмі жахлівая, не падабаецца мне. Трэба даследаваць і глядзець усе вочы. Можна было бы яшчэ паглядзець, як тут джампскер гэты выглядае, але ці ёсць тут захаванне, ці няма. Мы уже бачылі. Не пужае. Так, continue. Continue. Зноў гэты мужик вісіць. З якога боку ты будзеш бяжаць? Мужик, спасі мяне. Мужик, дапамагі. Так, Maze Door Key. Сцёгайце дзяцей, калі п'еце піва за стырном. Так.
А яшчэ пейце неалкагольныя напоі. Можна нулёвачку браць, таксама смачна. Всім раю. Калі вы на таблетосах. А што за Мейс Кейдор? Гэта што? Гэта вот это, які мы прыйшлі? Чыняй. Да відзення, Эмілі. А ты не умеешь чынять дзверы. Ну, у нас калісьці жонка была так утульна ў хаце. Паўсюду гэтыя расліны, няма гэтага піва. Канапа не заблёваная, так. Мы ўсё так жа любілі глядзець гэтыя фільмы, чытаць кнігі. Не жыццё, а рай. Рай на зямлі. Куды нам? Ну, хтосьці заблакаваў. Во, ўсю ноч прахадзіў. Ну. І дзень наступіў, і хтосьці гэта ўсё паклініў, і дом рэновэйшн зрабіў. Дадаў яму яшчэ $100,000 на продаж. Животные. Животные жывёлы. Так, дик, бачу дика. Это роуд, дзяўчынка раз, дзяўчынка два. Это наш дядуля, здаецца. Так, мне павінны таксама ісці да Эмілі пакой, так? Што у нас тут? Арганайзеры, сукенкі. Тут яшчэ гэты карпеты класныя. Але ж калі штосьці тут, наверное, проліваеш, тады гэта незручна чысціць. Мне б такія пакоі. Всё, яна ніколі ўжо не вернецца, гэта жахлівая гісторыя, і ты будзеш зараз так вельмі плакаць моцна. Шкада. Что-то Garden Toxic. Зачиняй. Grief is the price we pay for love. Queen Elizabeth II. Что такое гриф? Кто ведает? Все. История такая. Ну, парочку джампскеров было, не хопить. Гриф. Горе-печаль. Сумота, так? Ого, тут шмат хто рабіў. Ну це Дилан Летмен рабіў. Дилан. І радіо, і креатив директор себе, і програмер, і анімейшн. Тут такий джоук. Арт, саунд-дизайнер. Ну, молодчинный. Мне здається, що ще й на Unreal Engine прикачав свої скіли. Ну, ось така ще. Вельмі файна, што не такая доўгая, як першая з матэлем, але таксама до якімсь якасці інді хоррор-гейм, які мае гісторыю жахлівую, але ж даволі прамалінейную, зразумелую з пачатку, каб можна было здагадацца, што адбылася. Watching the stream Gamebite. Ты яшчэ стріміш, так? Ну добра, даже на твіче калега. Добра, паглядзім, што у нас яшчэ ёсць на сёння. Час яшчэ ёсць павабіць. Так, пакуль гэта павясіць Closing the Doors.
Каб было якийсь-то візуальны эфект. Мадэль мы паглядзелі, ёсць яшчэ New Apartment. Наколькі яе можна паглядзець зараз. О, можа за Сіксору паглядзець. Давайте, можа, за Сіксору паглядзім. Яшчэ апошнім. Разам. А за New Apartment наступным. Так праліваеш, што магчыма даводзіць спецыяльных людзей выклікаць, якія займаюцца чысткай дывану. Асабліва ў складаных выпадках трэба замяняць тапэцканы кавалак. Ну, было бы класна, калі ён быў модульны цалкам, яшчэ можна было так модульна рабіць, каб гэты участкі можна было самому. А так, так усё такое, здаецца, павінна праз спецыяльных людзей з спецыяльнымі гэтымі вакуумнымі клінерамі. Маеш рацыю. Так, матэль. Гэта матэль ужо. Так, якія-то дзіўныя рэчы адбываюцца. Вось, а зараз павінна быць бачна, і зараз я тут зачыню closing doors. Options. Для Твіча ёсць ли гэта? Так, ёсць HD, Windows Full Screen. Full Screen. Apply, как добра стало. Так, ну стало вроде лепей. Ой, я наклікаў старт, а трэба было яшчэ опцыі паглядзець, можа там ёсць вертикальная синхронизация. Так, уже все. Мои батя и маці что? Павінны былі мяне забраць? Так, опшенсы. А, тут нема шмат гэтых опшенсаў, добра. Resume. Всё, зламалася? Верните. Resume. Enter. Всё. А, не, вот. Так, не бачу ні халеры, куды ісці. Так, тут есть shift. Гэта не вельмі добра. Так, моя хата не ў тым накірунку. А можна ці... А, толькі volume. Ой, гучна. Як гук, як у резидента, мне здаецца. Як тут наклікаў? О. Дзесьці пасяродзіне не ўэр. Ды там даволі добра патрэбны кавалак вырезаюць і замяняюць, калі не ведаюць, не прыглядацца, но это не відаць. Добра. Ты, Барыс, дзе? У Амерыцы жывеш? Ты ўсё гэта ведаеш? У падрабязнасцей. Ужо наймаў? Так, ты курыш. Ты смажешь сигареты. А чаму? Ты меня чакаеш, маці? Маці курыць, добра. Я думала, что... ну, думаю, покурить, пакуль я тебе чакаю, калі ты прыйдзеш. Так, і я рада, што ты змог гэта самастойна зрабіць. Ну, так, вядома, нічога не ответим. Распавядзем, так, не... Прабач, што прашу цябе аб гэтым, але шкада, ты можаш яшчэ не заходзіць унутр, таму што і ўзяць тулбоксы з нашага гэтага шэда, з нашага гэтага сарайчыку, пакуль я дасмажу гэту сігарету. Наш умывальнік зноў зламаўся. А чаму ты не можаш гэта зрабіць сама? Ну, конечно, маці, мы дапаможам, нават калі яна смажыць цыгареты, так. Так, пойдзем дапамагаць па справах.
Нават яшчэ не накармілі нас ўжо якісь-то нам загады робіць. Так, адзін шэт гэты. Backyard. Так, toolbox. Toolbox occurred. Здаецца, у такім чынам, калі штосьці ламаецца, у цябе некалькі толбоксаў. Так, маці ўжо бегла, мяне не дачакалася. Go to inside. Yes. Толбоксы-то мы ўзялі, так? Што, прагрузілася? Маці? Так, я не пачул, як ты ўвайшоў. Так, дзякую, што ўзяў гэтыя толбоксы. Гэтыя трубы, я клянуся, што яны такія дрэнныя. Баця твой не спяшаўся, каб пачыніць іх. Ён казаў, што будзе гэта зробіць заўтра, але ж ніколі заўтра гэта так не адбылася. How this will go? How about fixes right now? That's crazy. Давай, да, пачынім. Добра, ну я не ведаю, на кого мы вучымся, але ж здаецца, усякія розныя рэчы могуць адбыцца з сінкам, ён можа нават лікаваць, для гэтага патрэба якая-нибудь гумка, каб яго пачыніць. І таксама трэба ў магаз ехаць, каб можа якісьці парці замяніць на тыя, якія. А дзе? Не тут? У ванне, можа, так? Слог continue. Маці, куди нам це потрібно? А, downstairs bathroom. Downstairs, добре. А як тут накликати треба? Бать, ти що? Бать, ти виглядаєш, ну, нормальним баті. Чому ти не починиш? Амаль, или ти хлопця не можеш визвати саме. Это тут? Это тут. Press spacebar when the bar is the red zone. Вы вельмі хутка рухаетесь. Оп. Не поспел. Оп, не поспел. О, трапил. Як повезет пошастить, так не пошастить. Оп. Все. 5 з 5 мы подкрутили, и что, працуе? Треба затестовать. А як затестуем? А что робить? И все. Бать, я починил. Батя чужа не кажа і нават не глядзіць телевізор. Можете ўключыць яго. І таксама півас хлешча. Ой, какие-то... О, тут только пивасу и одна кола всего лишь. Не, 3 колы. И еще bottle of the milk, бачу мяско. И slice of pizza. И так салатиками еще есть. Мать, я все зрабіў. Ты вырашила зрабіць пирог, так, на завтра. Сегодня поздно, але ж трэба... Чому не чакаць? It needs to rest in the fridge anyway. Што гэта адзначае? Не зразумеў. Мы нават можам зрабіць так заўтрак, які ты маліў, калі быў маленькі. Ну, выглядае delicious. Так, мы зробім вельмі смачны пирог. Так, это будет strawberry pie. Так, ну нам спочатку трэба strawberry. Strawberry это што? Гэта клубнічка, не? Ну я яшчэ там у рамонце тых труб паспяваць у таймінг рабіць. Ну, здаецца, там трэба гэты
калі ты там таймінг трапіш, то тады у тебя руки як бы становятся залатыя. І Strawberries Occurs. Ну так, здаецца, гэта клубніка. А клубніка гэта што? Суніцы, так? Не суніцы? Не клубніка, пачакайце. Улену там са мной гуляе. Так, вывучаем беларускую мову. Таксама, хто запамятаваў, як я. Так. Я ведаю, што вы гэта ведаеце, але па мне ж трускаўка. Ну, трускаўка. Які суніцы? Суніца гэта можа клюква, не? Трускаўка. Оп. Блин, такая у меня реакция дрэнная. Трэба было піўка бахнуць. Ну, тут дакладна. Оп. По одной суніцы шпэнкаем. А, суніца гэта земляніка. Дякую, Барыс. Так. Маці, я парэзаў нашы гэтай трускаўку, а трускаўку як мы рэжем? Мы хвосцікі зараз прыбярэм. А ты зробіш астатні. Добре, looks like. Баця пайшоў ужо у ложак. Так ён можа там зараз класціцца нават каля тэлевізара і храпець. Ты таксама ужо тебе трэба адпачыць. Так, ты скончыш. Добра. Щоб було з баці пагутарыць, можа ён у не надта добрым настрої. Гэта ж хоррор гульня, зноў якісь-небудзь трындзец будзе адбывацца. А куды мне пайсці? Вітанкі, баця. Так, баця, што здарылася? Ты мне трохі напугжаў. Ну, трэба было якісь-небудзь нойс рабіць гучны, тады было больш жахліва. Баця кажа, што штосьці ў офісе. У офісе штосьці. Я схаваў ключ унізе. Найдзі яго, калі тебе патрэбна. Калі мне патрэбна? Чым ты... Што ты кажаш? Я ў офісе буду спаць сёння. Гэта мой гэты месца з ложкам. Гэта тут ванна. А дзе? Downstairs офіс знаёміцца. А, гэта parents room. А гэта brothers room. Так, у меня яшчэ ёсць брат, так? А дзе гэты ключ, ты мне казаў? А гэта офіс, не? На першым паверсе звычайна ёсць гэты офіс. Калі хтосьці працуе і вядзе гэтую практыку. Так, а дзе мне знайсці? Маці кажа, што не ідзі да офісу. Чаму? Што вы там хаваеце? Падарунак да мяне? Абычна хаваюць падарункі. Добра, так, а можам ці мы штосьці пачытаць тут? Смерць летальна у машыне, так, у якіх-то аварый. Бен Джонсон, 22 was pronounced dead on the scene of the late night incident. Памер Бен Джонсон. Гэта мы? Или ці гэта наш братка? Быў убіт ноччу 29 кастрычніка. Сёння якое число? 13. Ён адбыўся каля Oak Road. Ён папаў у дрэва, так? Так, яны знайшлі Джонсон дезіст. Ён быў уже мертвы.
Причина инцидента будзе расследавана локальнай паліцыі. Ніякіх дэталей не было известно до гэтага часу. Так, яна вела волну шоку да абшчэсценнасці з яго сябрамі, сям'і, якія яны як-то згубілі, так? Згубілі гэтага Джона. Так гэта мой брат, не? Добра, куды мне спаць, так? А колькі часу? 16:20, у вас так цемно ўжо? Які час зараз? Это что? Это Польша ці Беларусь? Ну, ось трускавку розы, так таймінг трэба не жыварочваць. Яны жывыя, так. Штосьці скрыпіць, хтосьці там шлындае. Кто шлындае? Как зачиняем? Батька мы не пойдем, да? Мы такие все самостойные. Зачиняем дверы, каб разуметь, хтось куды ходзіць. Мать, что здарылася? What do you want? I heard crying. Don't go in the office. Так разумела, так что? Я чуў твой плач. А, ты в офисе плакала, дзе мне з бацькі ў сваёй спальні. Не, тут, видишь, маці, яна была в офисе, она там працавала. Можа, яна рабіла отчет на працу, таму там крокодилі гэтыя слёзы пролівала. Можа, ключ у халадосе? Бацька дзеці схаваў, ён казаў дзесь, што ён схаваў. Так, а тут мне зачинили. Я не памятаю, где он казал. Казал где-то там под лестницей, что. Так, штосьці разбилось. Мы вельмі хутка бегали и штосьці зачапили, не? Холеры не видать. Ни холера не бачно. Что ж разбилось? А ну тут 4 плейты, а нас тільки 3. Може, яна лічила податки. Так, здається, баця дома не працує, а офіс зачинений, тады практику не проводить. Так, я кудись усе дірки тут рухаюся, що мне павінен ісці спать далей. Так, это та ж самая часопис, та самая часопис. Что зламалось? Я не зразумел. Ну, пойдем тады спать. Так, можем пойти? Дзесьці схаваў. Ну, будем тады шукаць. Будем... А, тут, не? Это ліхтарик. Запальничка. Такое вельмі слово прыгожая запальничка, мне падабаецца. Якась у нас была вучительніца ангельскай мовы, яна ўсё заўсёды казала, што якісь так складаныя словы, калі мы вывучалі, што якое прыгожае слово, там, напрыклад, language і там усякія. А, вось тут ключ. Ты ў бутэльцы, што ли, гэта хаваеш? Вось таксама з гэтай запальнічкай. Ёсць яшчэ прыгожыя словы, а ёсць словы, якія не прыгожыя. О, тут гэта дзюна. А гэта Майами Біч. Так, мы ў бацькіным офісе, што ты хаваеш? І таямнічныя рэчы, гэта што? Гэта
Конкрет. Такой конкрет. Хто веде? Тут нічого нема. Тут ёсць толькі стульчик. Вентик. Я не разумею, тут штось ёсць. А, тут ёсць. А дзе мы можам знайсці гэты код? У гэтым піксельным свеце. Паспрабуем 69. 69 не працуе. Добра. Актобр там, да, быў 29-го. Ты зрабіў сябе замочак на інцыдэнт з нашага брата, які трапіў, так? 10-го, так? Кастрычніка 10-го, 29-го. Адзінае число, лічба якая была. Ніхера себе. Гэта як? Гэта у доме есть насыпь, і ты там зрабіў гэты сябе патаямнічы лаз, так трэба было хаваць гэты замок. Вы бачылі гэта? Дискент? Не, я не мне нема. А, у нас яшчэ. Ну добра, тады паглядзім, што там адбываецца ў гэтым месцы, што баця выкапаў. Баця павінны там быць гэтыя всякія рэчы цікавыя, там більярд ці піўка ці вінны погреб, які капец. Не разумею, што мы тут з сатаністамі жывем. Маглі гэта і ў хаце рабіць. Так, што тут? Hello. Is someone there? Hello? Ben, it's me, Ben. Can you not recognize the voice of the young brother? Мне казали, што ты быў ужо забіты. Тебя, может, воскресили? Як-то воскресли? What are you doing down here? But Ben died. What will you think that? Are you okay? I'm fine. Ben is dead. What are you? I am Ben. Так, ён знайшоў ключ. І гэта я знайшоў. Я магу паспрабаваць штось знайсці, каб тебе дапамагчы. Я тебе не давяраю. Так хто каму кажа, я не зразумеў. Бен кажа ці я? Ну так, у меня нема даверу. А, гэта ты так знайшоў. Добра. Добра, зараз мы паспрабуем. Бацька не страшны, маці таксама ён сам змажыць цыгареты. Вось кроўбар знайшлі, кроўбар. Фомку знайшлі. Так, фомка завецца. Хтосьці заве гэта фомкай. Хтосьці заве гэты кроўбар, зараз мы тебе адчынім. А можа ты якісь, можа, д'ябал. I found crowbar. How can I trust you? Mom, what are you doing down here? Stop. Don't open the door. Fuck you. А, вось ты сябе выдаў. Маці, я маці больш давяраю. Ты мяне нахер бы не пайслаў бы. Didn't open the door? Ты казала, каб не рабіць гэта. Так, дзякуй, што мяне паслухаў. Так. А я тебе все распавяду, следуй за мной. Добра, распавядай.
It will make more sense once you were there. If you don't trust me, just leave. Так что, може все ж таки... Алло. Що, зламалося? Ніхто не чекав, що я прибігну і нажму на кнопку Е, чи що? Нет. Нет. Выпусти меня. Ласка. Чорт. Это все мои тестовальные функции працують. Так, почекайте. Що означає шорт? Не працює нічого, так? Ну все. Ось така ось гульня. Добре, добре. Ці є тут сейф. Зараз попробуємо кільнуть. І ще раз. Путінька запустить. Так, у нас тут есть два чойса. Выпускать ли демона, те не выпускать. О, continue есть. Continue это вельми файно. Где continue? А, это continue, коли мы спустились, так? Добрый день, тут зачинено, зараз яшчэ раз. Ну, можна паспрабаваць першай канцоўкай. Таксама зачинено. Алло. Алло. But Ben died. I'm fine, Ben is dead. What are you? I'm Ben, continue. I guess I take a look around. I don't trust you. Ты мне все равно дал ключ. Можно отчинить, поглядеть. И потом полить другую концовку, мне здаецца. Не, будем послідовними. Спочатку мы не будем отчинять, пойдем з маці, что нам распавядзе. Ці демон, дьявол там заперти хто? I found crowbar, how I can trust you. Stop, don't open the door. Ты меня послал. Послал за помидорами. You didn't open the door. Так, ты... I don't trust the thing is this. Please tell me what's happening. Follow me. Follow you where? I almost sense once we're there. Don't try, just leave. Добре. Так, ми туди покуль не біжим за маті. Маті, ти будеш... Куди? А, или тут є ще є якісь покої. Это комбо якісь ти. А что тут? Я вельми допытливый, мне цікаво. Так, а там зачинено. Так, тут якийсь-то мейс. О! Може не треба було маті тут довергати, сповідати. Тут є тут закатки, якась тут гримуар, що тут? З ким тут погутарить з тобою? Так, you fooled, thank you very much. Of course, just explained. I'm sure you realized by now. Так, та пистота, и она не Бен. По крайней мере, не полностью, так. Мы хотим его, ну, и он тут занимается каким-то оккультизмом, сатанизмом, брудными речами. Him back to normal. Ну, это эксперименты вы ставите. Так, ritual instruction in the book over there. Так, ты завершила перший этап. Тебе потрібна моя допомога. Так, мені треба знайти речі, які допоможуть нам гэты ритуал сатаністкі зрабіць. Маці, гэта вельмі цікава. Я увесь час жадаў тебе з гэтым дапамагчы.
Окей, давай рабіць гэтыя цікавыя рэчы. Кладзем банку тунца спачатку. Так, а што тебе патрэбна? Так, be aware, resurrection demons a heavy toll. Так, 5 point stars мы зарабілі, пентаграму намалявалі. HD with powder bone. Это що, мелок? Так само, так? Powder bone, не ведаю. 5 токенов, якія звязаны з умершай душой, жыццём, должны быць пакладзены, так? Куды? Bound the blood of love in the center of the pentagram. Так, трэба якусь істоту ў цэнтр пакласці, звязаны кров'ю ці любов'ю. Так вы мяне ж зараз памяняеце з аднаго з любішага сыночку да нелюбімага сыночку, так? Цэнтр і Litany of Loss. Так, цікава, шмат якіх-то слоў незразумелых. Можна было вывучаць ангельскую, аднак ну мы сэнс зразумелі, так, трэба знайсці гэтыя ўсе рэчы, так? Мне здаецца. Такое маё меркаванне на гэты конт. Маё меркаванне, што масці, можа, з бацькам яны з глузду з'ехалі, бацька чамусьці... Што гэта было? Що, пачвара якась бегае, не? Так, тулбоксы тут ёсць. Spy-God, а что такое Spy-God? Так, тут есть огромный подсук. Як твои справы? Да поможете мне тени. Так, ну я знайшоў одну. Покласти. Знайсці трэба 5 рэчэй пачатку. Цікавы квест, не самы лёгкі. Тут мне трэба, мне здаецца, можна шмат бадзяцца і... Ой, яшчэ якась лакацыя тут. Тут што? Taint photograph cannot be used in ritual. Что такое taint? Давайте включаем ангельскую. Tainted, так, tainted. Пятно, позор, порок, порочный, загнивающий запад, гэты, так? Бойкотируемый. Загнивающий фотограф cannot be used in ritual. Или ты имеешь в виду порочный, так? Что это ведаешь, что не девственник, ці хто порочный? Шмат грышах, хто грышыць. Гэты грэх робіць... Цікава вам зараз тут со мной блукать. Жудасна вам тут гэты час начны. Так, я кудысьці заблукаў, тут няма куды выйсці, тут перапуце, куды тут яшчэ можна прыйсці. Ой, я быў ужо. Як тут я гэтыя 5 рэчэй знайду, я не ведаю. Так, яшчэ якаясь лакацыя, хтосьці тут ёсць. А, тут можа маці была. О, далі бы мапу якуюсь. Ты хто? А, just a doll. Што мы павінны яе там watch ёсць. Не цапне за руку. Рэжем трускаўкі.
Ben Fancy Watch occurred. Так, тут якийсь chain. Дол нам не потрібний. Тут другая речь есть у нас. Так, дол зникла. Гэта недобра. Что тебе трэба? Будешь меня забивать? Ці ты будешь мне дапамагаць другие рэчы отшукивать. Так, attach spygod. Что такое spygod? Это пробка. Трубочку тримаю. Затычка. Затычка втулка. Оп. Все подышал мне в ухо. Pour wine into. Мне потрібна якась шклянка. Шклянка. Бутыльку. Капець цього. О, cheese occurred. Я ведаю, што можа трэба гэта пацуку, так? Даць, а ён можа мне дасць штосьці узамен. Ты ўсё там чакаеш, так? Чакай. Так, не сюды. Ой, які бок. Десь і тут, не? Быў пацук. Кругаляна вернули. Все, мы ніколі яго больш не знойдзем. Вочы якісь. Ну, это было жахліва. Да. Так мы і заблукалі. Трэба рабіць правіла заўсёды ісці ў правы бок ці ў левы бок. Так, я памятаю, што патрэбна куды-сюды ісці, а потым я не памятаю, можа... Ну, а ось, не? Добрый вечер. Smile face. Smile face кажа нам, што пацуку вельмі падабаўся чиз, і ты мне што даш пачытаць якуюсь-то паперку? I shall bring what I already have back first. Это дадатковы лор якийсь? Так я нічого не трымаў. Мне павінна яшчэ бутэльку знайсці. Маці, а куды ты пайшла? Ты, можа, мне дапамагла б в маіх гэтых пошуках. Бутэлька ёсць? Sanity Pills. А, так і тут стаіш. How Breckman he first bought this watch. How much overtime he did to save up for it. Штосьці прыходзіла да мяне. Practice on just keep collecting any items you can find. Куди ти йдеш? А, ну ти поклала watch. Поклала watch, що я ще нічого не знайшов.
Так справа не робіцца. Ты не хочаш мне дапамагчы? Лялька. Ой, что-то пробежало по верху. Вы это бачили? Я не бачу, но я докладно чуў. Что это таке? Может, тут был айтем якийсь? Нет, не было. Ладно, я хожу по крузе навокал. Я знайшоў только один. Ай, добра. Включаем наши гэтыя все режимы дедуктивного детективу, так? Мы шли у правый бок, идем вперед. Идем вперед. Что впереди? Впереди то место, где был пацук. Нам сюда не потребно почитать. Вось, BND Certificate Occurred. Уже можно, так? Но это было як-то не вельмі зразумела. Маці, ідзе. Я знайшоў. Я знайшоў кавалачак сыру, ці што гэта? Гэта пірог, які маці прыгатавала. Добра, так у меня есть яшчэ. Ой. Ты што ж так боку падыходзіш? Such a young age should never have to be written on the death certificate. Ну добра, так. Ты принесла a piece of pie for the ritual. Так, я гэта заўважыў, маці. Трэба яшчэ две рэчы. Таксама я паклала, Nevermind, good luck. Так, а што ты мне не распавяла? Зараз зноў буду бадзяцца і нічога не знайду. Так, ты паклала? Куды ты паклала? Можа ляльку патрэбна? Можа гэта лялька брата? Так, Тебе нельга, так? Узяць. Можа Шейн? У брата яшчэ ёсць. Так, мы тут доходили у левый бок. Что в левом боку? У левом боку банка с содовой. Тут мы чиз нашли. Добро, идем туда на обратный бок. Так, мы шли у левый бок, зараз у правый бок. У правом боку место, где нам трэба вайн гэты. Трэба гэты вайн. А для гэтага патрэбна нам пасудзіна якаясь. Так, тут что? Тут у нас я нічога не Так, штосьці чую. Можа гэта падказка. А можа і не. Може маці ведае. Так, а тут разбілася штось. Шклянка, может... вось тут есть empty bottle. Все, зараз need more wine. Ну, можно было хряпнуть для храбрости. Будем зараз сатанинский гэты ритуал здесь здійснювати. Куди? Так. Ось, бяжи. Бяжи, маці, я знайшоў. Трымай.
The wine he brewed himself. А, і он що, ён быў п'яны, калі быў за баранкай? I always thought it tasted like shit, to be honest. Now there is only that one cake left. Добре. І що? There should be the items related to the band scattered all around here. Talk to me once you find one. Ну, може гэта дол заставайся, тому што больш, мне здаецца, немає нічога. А дзе гэта дол была? Ну, падзяемся тут. Цемры. Шыкочым нашы нервішкі, пачуцці да чагосьці жахлівага. Ну, здаецца, тут вельмі шмат эфорту патрэбна, усілкаў, каб гэты ўсе, каб вырыць гэты весь туннельчык. А где лялька? Мне здаецца, што яна была дзесьці непадалёку ад гэтага месца. Хоча нас напужаць, мне здаецца. Так, а вось тут она, мне здаецца, была вось тут. Не, ты не той айтем, які нам патрэбен, гэта шкада. А што тады? Я не знайшоў яшчэ якийсь-то пас, які нам патрэбны. Не, гэта не патрэбна нам. Тут мы все зрабілі, тут вайн. Так, жахлівыя гукі. Spooky noise. Spooky noise. Excuse me. Где яшчэ? Што яшчэ? Можа тут ёсць... А, вось, можа так. Ну, я тут здагадаўся, што будзе яшчэ какие-то фотоздымак. А, так тут ёсць какая-то подказка была. Пашкоджаны, наверное, такія, так, парочныя, якія не закрэслены чырвоным крыжыкам. Вось я дурны. Так, куды? Маці, вось, трымай. Thank you for finding this, you looked so happy. This is the last item I need from you. Talk to me once you're ready to start. Ну, здається, що ми готові. Готові. Починай. Колдуй. Не готові. А вот што гэта выбор, калі... Я бачу... Please forgive me for this... Так, за грех. І пайшло Oslo Lies, но так не буду гэта встиг читати. О. Маціса, все добре. Рабі гэта практыкаванне. Гэты эксерсайз і спіна балець не будзе. Павярнуўся да наш братка, то есть, і тады што? Ритуал ending A. Did it work? Complete the ritual. Так а што, мы не побачили, work it ці не work it. Вярнуўся до нас братка, але мы маці згубілі. Добра, паглядзім зараз другую канцоўку, калі мы выпусцім гэтага демона, д'ябла. Што, ці можа гэта не д'ябл, можа гэта сапраўды наш брат Бен і маці яго напрост, каб падтрымаць
силу магічную. Hello. Ben died. I'm fine. Ben is dead. So what are you? I'm Ben. Continue. I guess I take a look around. Давай, бери ключ. Бери ключ. Зараз возьмем кроубар. И тебя вырытываем. А может не вырытаем, можем тебе вызволить, мой господар темных сил. A fun crowbar. They don't stop. Continue. Open the door. Open the door. Ну і що, поспіти ще треба? Я чую, як хтось йде. Не поспел, мать меня подбила. Так это не гульня, она такая вся складаная. Что? Еще одна концовка. What happened? Where are we? We still the base and there should be safe thought. Як сюда потрапил? Я не дозволила тебе открыть эту дверцу, и я тебя подбила. Так, але ж Бен. Я не зрозумел, это не был реально Бен. But working on complete ritual to save him, to bring him back to the normal. Attempt to ritual once before. Да, так это другая концовка. Не to gaze right and relate to Ben, окей. Так, не хотел. Да. Давайте еще раз попробуем. Це тут тільки дві концовки, але ж гэта немагчыма зрабіць. Гэтую гульню, бо яна вельмі складаная. Тут две двери, а якую мы дверь случайно трапляли? Мы шли улево, а что будет, коли мы вправо пойдем? Sure, I will help. Так, вправо. Я улево заходил. Вправо. А, it's locked. А, это откуль? Не зрозуміло, чому там it's locked. It's locked. Crowbar. Бярым crowbar. И погнали. Хутенько. Это, конечно, не к чинам нам. Ой. И не то намасал, так. Ну добре, ты вышла, так? А, это будзе гэты гліч, не. Так, ну там трэба быць уважлівы, каб гэты чойс рабіць. То мы вельмі хутка гэта націскаем. Меня хвалюе толькі гульня. Hello, what are you doing down here? Sure, I will help. Continue. Забираем ключ, бежим. Где crowbar? Crowbar берем. Бежим. I found. Open the door. Так, я попал. Не попал. Попал, все. Самая складаная частка гульни была. А мне все равно хтось по темечку меня потрапил. Так я ж тебя вызволю. Ты повинен мне 3 жадания исполнить. Не.
You're awake. What happened? You open the door, you let it out. I hadn't finished setting up, so we took in here. I took him for to setting ritual to help Ben. To help him, he said you locked him up. That thing attempted to ritual once before. Ритуал. Так знову ми ритуал будемо робити. Ну ладно, ну гэта як-то не вельмі файна, ну але давайте паспрабуем. Потому што мы ведаем, кудысь тут бежаць, здаецца, хутка. Усе рэчы мы зможам знайсці. Pivine. To get out. А, нам трэба спачатку знайсці гэтую штучку, якая дапаможа нам это забыць. Так, можна ўзяць гадзіннікі. Так, а тут ёсць какие-то парадак, так? Добра. Парадак, а дзе гэтае месца было? Где это место было? Тут? Так, прямо бежим. Тут нема гэтага фото. Так само парадак працуе. Самае складанае знайсці гэтае месца з адкрывашкай. Открывашкой, отчиняшкой. Куды? Же нас дух забье, которого мы выпустили. Ой, это не то место, якое потребно. Так, ну мы взяли чиз. Взяли чиз. Вот это место, не? Не это место. Так, можу правый бок, у правом боку. Ось тут прямо налево, прямо бежим. Вот тут яшчэ ёсць гэты. Я не памятаю, чтоб тут был шлях. У правым боку нічога, у левым. І тут звер. Так, дайте мне зразумець. А, вочки. Може вочки дапамогуць. Подкажуть нам. Не треба там, где гэта фото. Фото. Правый блок сюда. Зноў там будет? Не. Всё, гэта просторный гэты картынізм. О, вось гэта тое месца. Тое месца, вот гэта шпунька. Тут не трэба нічога яшчэ. А, трэба вось можна прапанаваць чиз. І зараз што? Зараз нам патрэбна... Куды нам патрэбна? Гадзіннік, не, взять? А гадзіннік, ён... А мы можем вінцо взять. Та не дышит так уже моцно. Вінцо мы взяли, можем принести до маті. Не, тебе не потребно. Тады взять... Не той бок побег, дається. Да, не той бок.
Так, ну я ўжо трохі арыентуюсь. Калі ісці ад маці ў левы бок, там усе нашы зачыненыя дзверы. Калі ісці сюды направа, тады можна трапіць до фото. Фото кюрст. Ёсць тут фото. Вось фото ёсць. Таксама ёсць дзесьці паблізу будзе дол. Зараз направо. Не? Ой, зараз тут. Не. Я шукаў, а знайшоў. Ой, так, тут мы таксама былі. Right side stretch. Адбываецца так. Где гэтая дол? Вось. Ну, ты кажешь, у тебя нема месца, каб гэта взять. Добра. Пойду принесу что-нибудь, что уже есть. Так, запамятваем сюды. Гэты бок. Не, гэта не падабаецца ж. Сюды, можа. Ой, капец, гэты лабірынт. Я уже не знайду. Ще раз. Все, тут уже пошли круги намацывать. Тут. Не тут. Надается, можно до ранку тут так ходить. Ой. О, бач. Так, трымай, ты пошла за пирогом, так? А мне потребно годинник взять. А что ты поклала? Фото поклала. Пойду за годинником. Где годинник? Так, тут это дрэўца. Годинник павінен дзесьці тут быць. Яшчэ перапуцце. Так, гэта раз. Это два сюды. Так, и может тут? Не тут. Тут? Ой, я ніколі не бачу, що тут тупик есть. Заблукали. Тут нават бачно з якого боку. Так, знову. Ты ж самое место, ты ж самый час. Не тое. Ладно, будем не бежать, будем идти пильником, запамятовать, куда идти. Тут. Тут это место там, где чист. Куда далей? Тут это вино. Ось ты. Не кажи, что я не могу тебя взять. Yes. У нас есть вино, есть годинники, есть это все. Нам еще повинны были взять
Там, где была... Ох, это мы тебе вызвали, теперь так само можна было гэта побачить. Добра, а тут здесь и тут великий подсуд был. I brought pieces of pie for ritual. You only find to find two more things. Actually, never mind. Good luck. Я щось знайшов, нет? Ты поклала? А, магазинники поклала. Фото есть. А вино будет апошнім. Здавалося, тут стоїть там. Где твое место? Где твое место с пацуком? Так, ну гэта фінішная ўжо частка. Мы павінны перамагчы. Я не бачу, тут павінна была гэтая лялька быць, зараз её няма. Гэта штосьці нам кажа, мне дальше нішто не кажа. Тут месца не. Не, месца з пацуком не тут. А дзе было? Ось так. Ну все, мы взяли все айтемы. Раз поглядим, змянилось ли что-нибудь с гэтым нашей концовкой. Это я поклала. Should be items. Так я же уже взял, не? Я винчик-то набыл. Ой, не кажи, что я его не наполнил. Не здавалось, что наполнил одразу. Ругаля навернули. И погреб. Там? Не там. Тут? Не тут. Ось. Цікаво, цікаво. З гэтага боку десь ёсць. Ось. Ось оно. Ну, ритуал. Спробуем зрабіць ритуал. Будзе вельмі файна, што нічога не змянілася. І ўсё. Так само, як і было. Ну, зноў Бен. Саме. І всё. Навошта? Зноў. Ну, всё, я не ведаю тады. Можна паглядзець на ютубе, што за канцоўка B і як яе дасягнуць. Мне незразумела, чаму гэта адбылося. Можа быць, калі мы выпусцілі Бена, можна было яго яшчэ где-то знайсці, з ім дамовіцца наконт гэтага рытуалу, чтоб штосьці зрабіць. Ну, ось такая гульня таксама не вельмі жудасна, але ж таксама я бы сказаў, што для Індіі не вельмі глючная. Шмат багаў мы знайшлі. Ось так. Добра, дзякую, што былі на стріме. Всем добрай ночы. Здаецца, хто глядзеў, спадзяюся, вам падабалася. Прыходзьце на вечарныя стрымы, будем таксама, там ёсць яшчэ
некалькі хораў гульняў, каб можна было паглядзець, а заўтра у дзёнку працяг Hollow Knight. Всем дзякуй і да пабачэння. Пока.